Дорогие бацькі і хросныя, умілаваныя у Христе Пану браты і сёстры, мы праслухалі сёння прыпавесць пра нябеснае валадарства, дзе Езус параўноўвае яго ізноў вось падобна, як у мінулую нядзелю з сейбітам, але ён кажа пра больш глыбокі працэс, пра які вельмі часта мы, людзі веруючыя, нават веруючыя, забываем. Мы забываем пра прысутнасць злога духа. Звярніце ўвагу, Езус кажа у прыпавесці такія словы. Валадарства нябеснае падобнае да чалавека, які пасеяў добрае насенне на полі сваім. Мы ведаем, хто ёсць сейбіт. Господь, Ён сеяць добрае слова, да? Божае слово сеяць. Але калі людзі спалі, прыйшоў вораг, які пасеяў між пшаніцаю каласоўнік і пайшоў. Навредзіў, так сказаць, да? Пасеяў і пайшоў. Калі збажына ўзышла, дала плод, паказаўся каласоўнік. І бачым, што сарнякі, каласоўнік — это, сарняк, да? Вось. І ён перашкаджае расці збажыне. І дзіўная рэч, да? Што слугі гаспадара дому кажуць: «Пане, ці ж недобрае ты насенне пасеяў на полі сваім? Адкуль там каласоўнік?» Здзівіліся, не? Господь сеяць добрае, але з'яўляецца каласоўнік. Сарнякі ёсць. І гаспадар кажа: вораг зрабіў это. Мы вельмі часта забываем, што наш самы галоўны вораг — это сатана. Ніколі чалавек. Чалавек — это образ Бога, а сатана — это знішчаны образ анёла. На жаль, это быў яго выбар. У нас не павінна быць ворагаў сярод людзей. Нашым ворагам ёсць злы дух. І мы забываем, што ён падсеивае нам пастаянна сарнячкі. Господь сеяць добрае. Кожны з нас на образ Божа створаны. І мы хочам добра, мы імкнемся да добра, мы адкрытыя на добро. Хто ж хацеў бы зла, правда? Свядомы чалавек, здравамыслящы, ён бы не хацеў бы ніякога зла ў сваім жыцці. Але нават калі мы спім, калі мы духоўна трошкі засыпаем, да? Калі не ўсведамляем сабе пэўных рэчаў, вораг нам падсыпае. На нашых немачах, на нашых страсцях, слабой людской грэшнай натуры ён падсыпае нам, каб перашкаджаць у пладах Божых, каб злое глушыла добро. І мы павінны разумець, што гэтыя працэсы ў духоўным жыцці ёсць. І это не тое, што мы прыйшлі ў нядзельку, напрыклад, пабожна удзельнічалі на імшы, выслухалі слова. Господь жа нам пасеяў слова, да? Здаецца, у касцёле нас злога не вучаць. Не? Господь нам пасеяў добрае. Але мы вяртаемся да нашых абавязкаў на працягу тыдня. І не забывайце, што вораг сее каласоўнікі. Ён падсыпае нам. І гэтыя працэсы, браты і сёстры, у духоўным жыцці будуць да канца, да жніва. Слугі кажуць: хочаш, мы прыйдзем выпалаць? І ён кажа: не. Не. Каб, выбіраючы каласоўнік, вы не павырывалі разам і пшаніцы, каб не зрабілі шкоды. Пакіньце расці разам і другое, адно і другое. Да жніва. А ў час жніва я скажу жняцам: збярыце каласоўнік, всякае зло у пучкі, спаліць, а пшаніцу ў гумно. Суд Божий. Это момент жніва. Для кожнага чалавека это індывідуальны час нашай смерці, а для ўсіх людзей это паўсюдны суд. Так? Але заўважце, прысутнасць злога да жніва будзе. І сеяць зло ён будзе. Што нам трэба рабіць? Быць пільнымі.
абараняць, Бога больш слухаць, не даваць, каб каласоўнікі заглушалі пшаніцу. Нам больш трэба слухаць Бога, не пакусаў д'ябла, не яго нішчыцельскай моцы, не дазваляць, каб сарнякі ўзрасталі вышэй пшаніцы. Насколькі магчыма працаваць над гэтым. І памятаць, што над гэтым усім ёсць Бог, которому я давяраю, то Ён гэтыя працэсы кантраліруе больш, чым я. Давер да Господа. Паглядзіце, які прыгожы образ нам паказаны сёння Бога ў першым чытанні з кнігі мудрасці Саламона, які праслухалі. Это цудоўна. Можете сабе дома вярнуцца яшчэ медитацию провести, поразважать над этим. Да? Слухайте, какие пригожие слова. Тут кожное слово, кожный сказ мае свою пригожость. Слухав это читание, аж насычаецца сэрца. Такі наш Господь. І помимо тых працэсаў духоўных, про якія мы не павінны забываць, што злы вораг нам падсеивае зло. Кожнаму з нас. Да? Мы павінны углядацца ў образ гаспадара жніва. Это наш Господь. Апроч Цябе нема Бога, які клапоціцца аб усім. Таму ты не павінен даказваць, што судзіш справядліва, што толькі Твой Господь суд есть правильный. Твоя моц – это пачатак справядлівасці. І Твоё панаванне над усім. Помніце про этот образ, што панаванне Господа над усім робіць яго ласкавым. Всемагутнасць Бога заключана ў тым, што Ён не злы суддзя, а ласкавы і міласэрны Бог наш. І кажа, пакіньце каласоўнікі, да, каб не зрабіць шкоды. Часамі Господь дапускае нейкіх пакус і моцных атак сатаны і гэтае бруднага насеивання, але так делікатна мы не разумеем этой справы, чаму часамі так злы дух ударае ў нас, да? Господь дапускае, каб так делікатна нам шкоды не зрабіць, каб не параніць нас, каб не вырваць пшаніцу. Ён кантраліруе сатану, паверце. Але калі мы даем повод, альбо ў нас ёсць прычына да гэта, то злы падсеивае. І ты паказваеш магутнасць, калі не вераць у дасканаласць Тваёй моцы. Выкрываеш дзёрзкасць тых, хто ўсведамляе яе. Бог пакорным дае ласку, а гардзіцам працівіцца. Дзёрзкасць выкрывае Господь. І калі мы давяраем Господу, то вось это падсыпанне ворагам, да, Господь выкрые. Дапаможа выкрыць, зразумець, што вораг пасеяў. І можа ў свой час пры дапамозе Божай ласкі ты супрацьстаіш пакусе, што каласоўнік не паспее закараніцца, бо Бог выкрыў дзёрзкасць злога праз нейкіх людзей. Ты, маючы ўладу, глядзіце, это такая прыгожая думка, Господь, ты, маючы ўладу, у ласкавасці судзіш. І вельмі делікатна кіруеш намі. Мы, калі гаворым пра суд, да, мы сабе ўсведамляем суддзю, такі, знаете, сидит з молоточком, в шапке такой, да, «Встать, суд идет». Все встали, там, все. Ну и пошел судить. Там, бум, молоток, суд присудил, бам, там, туда-сюда, да. Як Господь судить? Маючы ўладу найвышэйшую, Бог у ласкавасці судзіць. І вельмі делікатна кіруе нашым лёсам. Калі праяўляецца пакаянне ў чалавека, жаль за грахі, любоў да Господа, не, то Господь проявляе свою ласкавасць, амнистию дает в один момент. Ты там должен выполнить такие условия, там, оплатить штраф, там, еще что-то сделать, там, как на судах приписывают человеку. Компенсацию, там, еще что-то, отсидеть 2 года и так далее.
А Господь судить ласкаво. Бачачи серце чоловіка, дарує йому гріхи і каже: амністія, синок. Просто люблю тебе. Убачив твоє покаяння, убачив твоє серце. Ти нічого мені не должен. Пробачення Господа мгновенне. И он больше не памятает, и ничего от тебе не потребует. Такими справами ты навучил на народ свой, что справедливый повинен быть ласкавым, слышишь? Твой суд и мой суд относно человека повинен быть ласкавым. Так, як судить нас Господь. Не руби з меча, не осуждай другого, не нищи человека. Если тебе Господь ласкаво судит, то и ты суди ближнего так же. Коли Господь тебе пробачай, то и ты ласкаво пробачай. І дав своїм синам добрую надію на вертання після грехов. Дивна реч, що коли ми йдемо до сповіді, з щирим покаянням, і невідомо з якими грехами, і Бог нам пробачає, то ні у кого з нас у той момент, успомните собі такі сповіді, коли ви переживали, ні у кого з нас у голові не было думок, как ісці і паскудзіць. Прабачце за слово. У нас заўсёды з'яўлялася ў сэрцы надзея быць добрым. Бо Бог мне прабачыў, Бог аказаў мне свою любоў, і я выходжу з чыстым, свабодным сэрцам, і ў мне ёсць жаданне быць лепшым. Вот такі суд Господа нашего. Так нас ласкаво судит Господь. Поэтому у приповести мы сегодня чуем, вот это слово. Не надо вырывать колосовников. Не надо зараз змагаться со злом аж так, как вырвать пшеницу. Покинем даже не надо. Дайте час. Вось, мои дорогие браты и сестры, у чым розніца паміж нашим судом, паміж нашим падыходам нават да ўласнага духоўнага жыцця і да іншых, а тым, як судзіць, прабачае і любіць Господь. І ці ж гэта не напаўняе наша сэрца надзеяй? І так як на пачатку святой імшы казаў, для чаго мы прыходзім? Бо мы з вами жывем пастаянна ў свеце, дзе пераплятаецца добро і зло. Мы ведем эту духовную войну каждый день, каждый час. Але приходим до Господа нашего, чтобы быть подмацаваны Его словом, Его прикладом и Его лаской, которая чинит наше сердце подобными до Его. Аминь.